Добрый день, поважанае спадарства. Вы глядзіце YouTube-канал «Свобода Премиум». З вами я, Юрий Дракахруст, а таксама мае калегі Валер Карбалевич. Валер, прывітанне. Прывітанне. И Сергей Навумчик. Сергей, добрый день. Добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта учорашні нядзельны марш на Курапаты. Этот марш получаў две, что называется, палітычныя линии. Одна гэта штонядзельная марш беларускай пасля выбарчага пратэсту трывае ўжо, пачнем сказаць яшчэ з першага будова у Беларусі як самапалітычны працэс. І вось две гэтыя лініі. Вот які гэта атрымаўся вынік? Ну, першая, скажем так, ацэнкі, першае, на што звярнулі ўвагу вельмі многія, гэта тое, што учорашні марш аказаўся, ну, скажем так, не настолькі шматлюдным, як все тыя маршы, якія адбываліся пасля 9 жніўня гэтага году. Валер, ці так гэта, і калі так, то што это азначае, што з гэтага вынікае? Ну, найперш, конечно, дакладна вызначыць колькасць людзей, якія учора прыйшлі на гэты марш, не так проста, бо за гэты час міліцыянты навучыліся разбіваць, рассякаць пратэстоўцаў на розныя калоны і не даць ім сабрацца ў адным месцы. То бок Міністэрства ўнутраных спраў таксама вучыцца. І учора ім гэта ўдалося ў поўнай меры. То бок было некалькі калонаў, улады іх рассеклі па часткам, і таму сказаць дакладна, колькі іх увогуле выйшла учора, даволі цяжка. Калі б яны былі ў адной калоне, ну, там ужо ёсць методыка падліку. А калі яны ў разных кропках і дайшлі да Курапат зусім мала, то вызначыць дакладна, сколькі ж там было, цяжкавата. Але сапраўды, гледзячы па ўсім, іх было менш. Таму што тое, што уладам удалося разбіць, рассекчы вось гэтыя калоны, ну, гэта таксама паказчык важны, бо чым менш людзей, тым лягчэй міліцыянтам гэта рабіць. І тое, што учора міліцыянтам гэта ўдалося, мне падаецца, сведчыць пра тое, што людзей было менш. Што гэта азначае? Я б не спяшаўся рабіць нейкіх выснов адсюль далёкасяжных. Беларускі пратэст, ён, бачыце, такі хваляпадобны. Самыя масавыя былі акцыі ў жніўні, потым, здаецца, у кастрычніку было трохі менш людзей, потым пазамінулую нядзелю пасля ультыматума Ціхановскай зноў людзей было вельмі шмат, і казалі, што гэта самы масавы і марш за кастрычнікі увогуле можа за восень. Ну, а вот учора было трохі менш. Поэтому трэба паглядзець на больш далёкасяжныя тэндэнцыі і паглядзець, ці сапраўды гэта тренд, ці проста чарговая хваля. Сергей, і ваша ацэнка, ну, вот ўсё ж такі тое, што было людей меньше, чем, скажем, папярэднія, якія прыйшлі учора, было значна больш, чым усе апошнія гады прыходзілі на марш на Курапаты. Але, ну, вот, тут ёсць іншая шкала параўнання. І вот яна вот І ў чым тут справа? Ці ў нейк, што вот это рассяканне, расцярушванне грамады, яно ўжо даволі даўно практыкуецца.
АМАПам, міліцыяй, вот мне здаецца, в апошнія нядзелі практычна ніколі не давалі ісці як бы адной калоннай. І якраз назіральнікі звярталі ўвагу, што вот людзі як вада, яны абыходзяць гэтыя калоны, яны маневруюць. Вот. Ну, а вот тут атрымалася так, як атрымалася. Ці, можа, на это паўплывала, ну, я не ведаю, пагрозы Лукашэнкі, калі ён казаў, што палонных браць не будзем, там рукі, ногі будзем адрываць. Ці штосьці іншае, ваша ацэнка? Юра, ну, найперш хачу сказаць, што я вельмі дрэнна вас чуў, чутно адно слова з 10, один сказ з 3, напэўна, нейкая праблема з якасцю інтэрнэту у вас ці з вайфаем. Валер, таксама такая сітуацыя была, да, у вас? Так, дрэнна чую. Ясно, так што просто раю паправіць ці вайфай, ці падключыць. Ну, наколькі я зразумеў пытанне, якое да мяне было адрасавана, апошняе. Не, я абсолютно перакананы, што, ну, па-першае, я не лічу гэты марш на Курапаты, марш супраць тыраніі, як ён называўся, нейкім правалам ці нейкай неудачай пратэстоўцаў. Па шэрагу прычынаў. Ну, па-першае, цалкам згодна з Валерам Карбалевічам, што зарана яшчэ даваць нейкія ацэнкі, зарана рабіць нейкія высновы. А па-другое, вось, сыходзячы з гэтага сімвалу, я ўжо, власна, пісаў в тэлеграм-канале пра гэта, ёсць такія моманты, ёсць такія дні ў гісторыі, якія проста, ну, нельга абыходзіць. Вось гэты дзень дзяды і Курапаты было б абсалютна незразумела, калі б пратэстоўцы абышлі гэтыя Курапаты, я маю на ўвазе, калі б гэта было праігнаравана, а ўжо там у 12 ці ў 14 раз ці ў 10 пайшлі вось традыцыйным гэтым маршрутам. Гэта Курапаты тое, з чаго пачалося нацыянальнае адраджэнне, абуджэнне ў 88 годзе, якое завяршылася незалежнасцю Беларусі. І тое, што пратэстоўцы туды пайшлі, вот пад чырвона-белымі сцягамі, гэта вельмі такі добры сімвал. Як зрабілася і сімвалем тое, што улады прымянілі надзвычайныя сродкі, падаўлення непрапорцыйна прымянілі ввогуле. Вот гэтае непрапорцыйнае прымяненне мы бачым ужо пачынаючы, так сказаць, ужо некалькі месяцаў, таму што все гэтыя вадамёты, а зараз вот бронетранспарцёры, дубінкі, ну, ніхто з пратэстоўцаў, ну, не нападаў, ніколі вот не нападаў на міліцыю. Калі б такія напады былі, я перакананы, што іх бы круцілі па дзяржаўным тэлебачанні проста круглыя суткі. Іх няма. І улада проста прымяніла абсалютна непрапорцыйную сілу. Папросту, ну, разагналі, паказалі весь, яшчэ раз улада паказала весь свой, так сказать, рэпрэсіўны твар. Для Захаду, для людзей па-за межамі Беларусі, в самой Беларусі, тое, што з людзьмі, з мірнымі грамадзянамі, якія ішлі ушанаваць памяць продкаў, вось такім чынам зрабілі, гэта як нішто іншае сведчыць пра сутнасць гэтага рэжыму. Гэта сталінскі, рэпрэсіўны, НКВДшны, КГБіскі, як угодна можна яго называць, рэжым. А галоўнае, што гэта антынародны рэжым. Это вот реально просто улада, сілавыя структуры пайшлі супраць народа. Юра, вы спыталіся, ці паўплывалі гэтыя гістарычныя фразы Лукашэнкі пра, значит, там, адарваць рукі, там, ці хто дакранецца. Вот мне здаецца, што якраз такі наадварот. Калі паглядзець некаторыя відэазапісы з учорашняй акцыі, вот мяне вельмі ўразіла, калі гэта, напэўна, спецназавец у форме хакі, ён настаўляе стрэльбу на пратэстоўцаў, і хлапец у чырвонай куртцы раскрывае сваю куртку, на яго ідзе: «Страляй!» І гэты са стрэльбай ён адступае. Вот сапраўды, вот у мяне ўзнікла ўражанне, магчыма, ну, я, конечно, не быў на тым месцы, магчыма, мяне паправіць тыя, хто там былі, але пра гэта і пішуць сведкі, што людзі пераважна не уцякалі, а наступалі вось на гэтых аманапаўцаў, наступалі на, прычым наступалі на стрэльбы. Гэта вельмі важны момант, такі проста вот дзеліць
Мне здаецца, гэтай падзеі да ўчорашняга дня з курапатамі і пасля гэтага дня людзі ішлі на зброю. Вось гэтай людзі, народ аказаўся, духоўна найперш, маральна аказаўся мацней зброі. Гэта вельмі важны, мне здаецца, псіхалагічны момант. Все ж таки да колькасці і як бы да якасці вот учорашняй акцыі. Ведаеце, я вот дзесьці чытаў такія горкія даволі словы вартавых курапат, вот удзельнікаў тых пікетаў, тых акцыяў, якія працягваюцца уже шмат месяцаў супраць гэтай самай рэстарацыі «Поедем, поедим». І вот хтосьці з удзельнікаў, здаецца, в разгар выбарчай кампаніі пісаў з такой скрухай, вельмі ўражаны, што прыязджалі туды людзі на машынах з белымі стужкамі. То есть яны прыхільнікі Ціханаўскай. І тым не менш яны прыязджаюць в этот рэстаран. І калі гэтыя вартавыя казалі так, як у вас одно сполучается с другим. Там реакция была, что такого? Вот мы за Тихановскую, а тут ресторан. Так вот же курапаты, тут люди, люди лежат. Іншымі словамі, ці не атрымліваецца так, што вот гэтыя 3 месяцы показалі, што ёсць ввогуле іншая Беларусь і іншы Менск. Так ён можа быць супраць Лукашэнкі, але вот ён вот зараз, так сказаць, скажем, прыняў чырвона-белы сцяг, чаго раней не рабіў. Але што гэта іншыя людзі, яны маюць іншую сістэму каштоўнасцяў. Але вот як бы ці не атрымалася так, што на ўчорашнюю акцыю выйшлі тыя людзі, якія дзесяцігоддзямі на іх хадзілі. А вот тыя людзі, якія хадзілі да стэлы, умоўна кажучы, тыдзень таму, тых, по которых вот эти люди с белыми стужками ехали в «Поедем, поедим». Нет? Валер? Не, я не думаю так. Тыя людзі, якія выходзяць на пратэст, для іх не вельмі важна месца, куды сабірацца, кірунак, куды ісці. Для іх важны сам пратэст. Таму збіраліся там і каля стэлы, збіраліся на партызанскім праспекце. Цяпер збіраліся вось тут на Талбухіна, каб ісці ў курапаты. І я не думаю, што як бы вот месца курапаты і сімвалічнае значэнне неяк паўплывала на маштаб гэтай акцыі. Справа ў тым, што цяпер супраць Лукашэнкі аб'ядналіся розныя людзі з розным светапоглядам, рознымі каштоўнасцямі, рознымі уяўленнямі, рознай геапалітычнай арыентацыі. Яны аб'ядналіся вакол аднаго лозунга «Ён павінен сысці». Вось. І сапраўды для гэтых людзей тыя святыя каштоўнасці, якія выражалі шмат гадоў нацыянальна-дэмакратычная апазіцыя, не то, што яны для іх чужыя, але яны неяк збоку. Гэта для іх не галоўнае. А галоўнае – гэта пратэст супраць Лукашэнка. І я думаю, што калі гэты пратэст, так сказаць, закончыцца поспехам, Лукашэнка сыдзе, сярод гэтых людзей, якія пратэставалі, пачнецца нармальная палітычная барацьба. Будуць там прарасійскія, будуць праеўрапейскія, будуць лібералы, будуць і камуністы, магчыма, яшчэ якія-то дзеячы. Але цяпер яны аб'ядналіся. Яны аб'ядналіся супраць Лукашэнка. І таму сапраўды не варта чакаць, што для большасці гэтых людзей курапаты з'яўляецца тым самым сімвалам, як для нацыянальна-дэмакратычнай беларускай апазіцыі, якая змагалася з Лукашэнкам апошнія 25 гадоў. Сергей, а вы не лічыце, што это вот могло быть, я не кажу, што так было, што это могло быть тестом.
менавіта такога ідэйна-палітычнага кшталту. Бо ёсць іншыя тлумачэнні. Ёсць тлумачэнне, што неўдала было выбрана месца каля парка Чалюскінцаў. Напрыклад, Александр Пашкевіч, гісторык, пісаў, што, можа быць, мела сэнс сабрацца ў стэлы і пайсці на курапаты з другога боку. Вот. І там это таксама, но сабрались там, дзе збіраліся традыцыйна. Так вот, может быть, все-таки справа не в этом, не в этих деталях, не в техничных решениях, а вот у тым, вот я привёў расповед гэтых людзей, якія стаяць на варце ў курапатах, якія, я кажу, бачылі, як поедем, приезжали люди, ну, с белыми стужками. Я не ведаю, ці з бел-чырвона-белыми. Хотя и это реально, и это могло бы быть. Вот те люди, якія приезжали с белыми стужками в поедем, они запросто могли пойти до Стеллы, до речи. До Стеллы. А в курапаты, а что нам там? То есть вот ці не атрымалася, что вот эта идея марша в курапаты, ну, яна оказалась такой, как бы, дифференцирующей, что есть вот протест вот такі, а есть іншы. Он так само протест, но он іншы. Ну, магчыма, ў нейкай ступені можна сказаць, што гэта так. І, магчыма, мае рацыю Александр Пашкевіч, калі ён кажа, што вот можна было іншае месца выбраць. Але, ну, безумоўна, вот тут трэба проста ўлічваць тое, што з народам, з насельніцтвам, па-рознаму можна казаць, з людзьмі, прапагандысцкая машына рабіла гэтыя 25 гадоў. Трэба ўлічваць, што кіраўнік дзяржавы Лукашенко, які аматар наведаваць конкурсы прыгажосці, там міс Менск, міс Беларусь, хакейныя футбольныя матчы, за 26 гадоў знаходжання ў крэсле кіраўніка краіны ніводнага разу ў курапатах не быў. Ніводнага разу. Вот на гэтым проста можна ставіць кропку. Можна нагадаць, што улады, ну, фактычна спрыяюць вот гэтым абсолютно дебільным, цынічным заявам, што, маўляў, у курапатах там ніякіх ахвяраў няма, это вот немцы расстралялі, значит, падчас вайны і гэтак далей. Трэба улічваць, што ўсе гэтыя гады працэс, ну, знішчэння, вынішчэння памяці пра курапаты. Ясна, чаму гэта рабілася, таму што ідэалогія Лукашэнкі, ягонага дзяржаўнага, так сказать, апарата цалкам пабудаваная на, ну, скажем, яны не хаваюць таго, што на духоўныя пераемнікі тых, хто расстрэльваў у курапатах, НКВД. КГБ гэта пераемнік НКВД, абсалютна. Это рэальна. Яны нават захоўваюць, не рассакрэчваюць дакументы 30-х гадоў, пра што мы гаворым далей. Але, Юра, я разумею, што вы маеце на ўвазе, што, вот, скажем, ну, я мог бы сказаць, напрыклад, яшчэ больш абвастрыць сітуацыю, сказаць, што вот уявім сабе, што зрабілі чарговы пратэст за дзяржаўнасць беларускай мовы. Вот так, як это было запісана ў Канстытуцыі 94-го года. Ну, ясна, што выйшла б значна менш людзей, чым бы вот выйшла ў звычайны час. Валер Карбалевіч абсолютно слушна сказаў, што пасля перамогі над Лукашэнкам мы атрымаем даволі структураваную такую сітуацыю. Мы можем пабачыць, я не буду называць прозвішчы, як, ну, умоўна кажучы, там, Бабарыка і, напрыклад, я скажу, я не ведаю, там, скажем, нехта іншы, там, Ціхановская ці хтосьці яшчэ, якія вось з'ядналіся ў гэтым змаганні за Ціхановскі, якія з'ядналіся ў змаганні супраць Лукашэнку, стануць проста ворагамі на поле палітычнай барацьбы, але гэта ўжо будзе поле цывілізаванай палітычнай барацьбы. Яны будуць мець сваіх прыхільнікаў, якія, магчыма, будуць біць адзін другому насы, ну, дай бог, каб у пераносным сэнсе, не в рэальным. Таму, безумоўна, любая такого кшталту вот акцыя, яна будзе меншая, чым бы яна была, значыць, вось, калі заявлена это вот просто супраць Лукашэнкі. Але я падкрэсліваю другі раз, это вельмі важна, тое, што адбылося учора ж, і, між іншым, на гэту акцыю учора выйшла людзей, ну, напэўна, калі не в десяткі, дык у сотні разоў больш, чым традыцыйна выходзіла на курапаты. Гэта таксама факт. І яшчэ, што важна, гэта можна было б з гэтага доўга-доўга плакаць,
Але я вот адзначаю гэта як вельмі пазітыўны момант. Вельмі шмат людзей, можа быць, большасць з тых, хто да курапатаў дайшоў, а там па розных ацэнках, ну, было недзе 2-3 тысячы чалавек, так сказать, можа, не аднамомантна, але вось за гэтыя 2 гадзіны. Дык вот большасць з іх, па тым, што я вот чытаю ад сведкаў, у курапатах ніколі не былі. Ім проста пра іх, ну, штосьці яны такія чулі, ну, курапаты і курапаты, а тое, што гэта за месца, яны там ніколі не былі. І вось тое, што яны туды дайшлі, што яны прарываліся праз гэтыя калоніі там амапаўцаў, бронетранспарцёраў з гэтымі стрэльбамі, з гэтымі дымавымі там шашкамі, з гранатамі, это вельмі важна. Вот зараз яны ведаюць, што такое курапаты, і яны, я думаю, што ведаюць, што такое курапаты былі ў 37-м, 39-м і гэтак далей, у тых вот годах рэпрэсій. Гэта вельмі важны момант. Яшчэ адзін момант скажу. Вось 88 год, таксама першая акцыя ў курапатах, тады, калі міліцыя разагнала, ну, яна ж, так сказаць, як акцыя арганізаваная, она абсолютно не удалася. Так? Ну, прыйшло туды недзе 5000 чалавек, да гэтага поля з Пазняком, з Арловым, ну, дайшло недзе чалавек 300, іх там яны селі, значыць, калі там Пазняк выступаў і Арлов, на каленях слухалі гэтую інфармацыйнае паведамленне пра ўтварэнне мартыралога, якое зачытаў Арлоў, там тое, што Пазняк, ну, абсолютно правальная з тэхнічнага пункту гледжання акцыя, а не зарад гэтай акцыі, таго, што адбылося для грамадства, быў такі моцны, што ён адчуваўся і ў 91-м годзе і далей, і па сёння. Вот мне здаецца, што вчорашняя акцыя, я яе ацэньваю зусім не са знакам мінус, а са знакам плюс. А калі гаварыць пра мінусы, то гэты мінус, ну, ад абсалютнага цынізма улады. І яшчэ учора мы на вечавіткі пабачылі, што ў Беларусі ідзе грамадзянская вайна, што ўлада ваюе са сваім народам. Сергей, ну и все-таки у меня питание до вас, як до політика был у мінулым спрактыкаванага. И вот на ваш погляд, яким повинен быть этот баланс помеж, так бы мовить, ну, назовем это так, каштоўнасцямі, принципами лидеров. Вот вы сказали, что, ну, там у будучыні, так сказать, калі перамога прыйдзе, то, магчыма, так сказать, люди разыдуцца там и нават, так сказать, ворагамі стануць, але гэты час яшчэ не пришел. А вот цяперашні час, як бы, ці трэба адстойваць, як бы, ну, свае каштоўнасці, свае прынцыпы, ці ўсё ж таки забяспечваць адзінства, забяспечваць колькасць, самая простая колькасць. Это непростая дилемма, бо я кажу, вот факт ёсць, што учора людзей прыйшло менш. Вот это палітычны факт, он вельмі важны. Так вот тут, в принципе, можно как бы принять и той отказ, яны ободва легитимные, но это складаная дилемма, тут все каштуе, и один выбор, и другі выбор, это палітычны кошт. Ну, калі я ўжыў слова стану з палітычнымі ворагамі пасля перамогі, значыць, я ужыў неправільны тэрмін, скажем так, палітычнымі апанентамі. Ну, магчыма, вельмі, так сказаць, дыаметральнымі. А хоть бы и ворагамі, Сергей, хто ведае? Ну, палітычныя ворагі – это нормально. Галоўнае, каб, так сказаць, не стрелялі адзін другога. Я лічу, што... В этом смысле, скажем, аналогия, Сергей, так вельмі простая аналогия. Расійскі досвед, каля Белага дому стояли самые розныя люди, абараняючы ў жніўні 91-го года. Праз 3 гады гэтыя люди фактычна со зброей в руках пошли один на одного. Каля того ж самого Белага дома. Это досвед, вот. Да, каля того самого Белага. Так что, як бы, всяка може быць, але я ў дадзеным выпадку кажу, што да таго часу трэба яшчэ дажыць. Вот. І вот маё пытанне про тое, як. Юра, вот у апошняй вашей фразе самое ключевое слово «дожить». Я абсолютно прихильник того, что свои принципы, палітычныя, нацыянальныя принципы, каштоўнасныя, як вы называете правильно их, трэба захоўваць. Але им можно не здраджваць гэтым принципам, абсолютно им можно не здраджваць
калі ісці на нейкія часовыя кааліцыі ў імя першачарговай мэты. Ну, скажем, такое было у 92-м годзе вясной, калі ствараўся антыкрызісны камітэт, і там былі і Пазняк, і Шушкевіч, і Кебіч, і старшыня КДБ, і міністр абароны. Правда, гэта было часова, але вось перад пагрозай страту суверэнітэту такое было утворана. Мы можам і далей в найноўшай гісторыі бачыць прыклады, але калі зараз грамадства не дасягне, і грамадства, і палітычныя, і палітыкі, і грамадскія лідары, самыя розныя, самых розных накірункаў. Калі зараз не будзе дасягнутая галоўная першачарговая мэта, якую заявляюць і страйкамаўцы, і страйкоўцы, і народ на плошчы, якія тысячамі выходзяць, гэта неадкладная, безумоўна азначае без усялякіх умоў адстаўка Лукашэнкі, я вельмі баюся, што вось гэтыя дэбаты, так сказать, спрэчкі, вайна паміж каштоўнасцямі рознымі будзе ісці ні в інтэрнэце, ні на плошчы, а каб яна не ішла у Сталыпіных, я маю на ўвазе за кратамі. Бо тады палітычныя праціўнікі могуць апынуцца за кратамі, так сказать, у вялікай турме, якую Лукашенко хоча ператварыць Беларусь, і давядзецца, можа быць, гадамі спрачацца, хто больш мае рацыі і чые каштоўнасці лепш. Таму тут павінен быць, конечно, баланс аховаць каштоўнасці, але вот ісці. Валер, и ваш отказ, и причем я хочу сказать, что, ведаете, тут атрымалася ж як, вот, калі гэтыя пратэсты пачаліся, то, скажем, чырвона-белы сцяг стаў іх, де-факто, стаў іх сімволем, в пэўным сэнсе спонтанно. Ну так, были какие-то люди, которые его поднимали, и потом это было подхоплено, это было, як бы, оно стало органичным, оно стало сцягам усіх, у тым ліку і тых людзей, магчыма, я кажу, якія так поедем ездили. І, магчыма, зараз ездзяць. Вот. Але все ж таки вот пытанне балансу, мне здаецца, оно застаецца. То есть, да, вот это, як бы, этот элемент, насамрэч, як бы, ну, пэўнага дыскурсу, ён, як бы, зайшоў, ён папаў, ён патрапіў у нерв, ён быў спрыняты людзьмі. А ці означае это, что любы элемент этого дыскурсу будзе спрыняты? Думаю, что не любы, и я думаю, самое горшае, что цяпер можа пашкодзіць пратэснаму руху, это пачаць паміж сабою спрачацца, кучкавацца, дыскутаваць. І зверніце ўвагу, Лукашенко уже за салодай, так сказаць, гаварыў, што бачыце, кажаце, Латушка стварыў некую сваю структуру, яму уже не патрэбен координацыйны совет, Ціхановская там свая структура, і вось бачыце, яны не могуць падзяліць там некія грошы заходнія і так далей. Таму якраз вось цяпер спрэчкі, мне падаецца, па такім каштоўнасным пытанням былі б недарэчныя, і ў гэтым сэнсе мне падаецца, што вот спроба некую праграму, асабліва эканамічную праграму, якая выглядае па ўсім даволі ліберальнай, ну, магчыма, што гэта не самае лепшае рашэнне і не ў самы лепшы час. Ясно. Добра. Дзякуй вялікі Сергей, дзякуй вялікі Валер. Нашим гледачам, нашим слухачам я хочу нагадаць, што за тым, як будуць падзеі развівацца далей, яны могуць сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум» і в Тэлеграме «Свабоды». Всяго добрага.